Уменне хутка і правільна дзейнічаць у надзвычайных сітуацыях неабходна кожнаму чалавеку. І навучыцца гэтаму можна як самастойна, так і падчас гутарак з работнікамі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, а для дзяцей і падлеткаў уступіўшы ў шэрагі юных ратавальнікаў пажарных. Менавіта гэтыя адважныя і спартыўныя юнакі і дзяўчаты з усіх куткоў Шклоўшчыны спаборнічалі на чарговым злёце, які прайшоў у гэты аўторак на гарадскім стадыёне. Традыцыйны злёт юных ратавальнікаў пажарных – гэта штогадовае мерапрыемства. У гэтым годзе ў ім прынялі ўдзел 12 каманд узростам удзельнікаў ад 13 да 15 гадоў. Перад імі з прамовай выступіў начальнік Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях Віктор Крупенька, які адзначыў усю важнасць правядзення такіх злётаў і пажадаў юным ратавальнікам поспехаў, сумленнай барацьбы і заслужанай перамогі. Самое главное, что вот эти знания, которые уже у вас формируются, поменьше проходили в жизни, но если, не дай бог, столкнетесь, вы могли правильно действовать и оказать первую помощь или первые действия до развития событий. На злёце камандам удзельніцам трэба было прадэманстраваць усе свае веды і навыкі падчас праходжання 5 этапаў. Это у нас боевое развертывание, это у нас знатоки ОБЖ, это оказание первой медицинской помощи, это у нас в новом году сегодня установка палатки, новый у нас этап такой. И, конечно же, смотр строя и песни. Хлопчыкам і дзяўчынкам прыйшлося вельмі пастарацца, каб стаць лепшымі. І тут важную ролю адыгрывалі як згуртаванасць каманды ў цэлым, так і ўзровень падрыхтоўкі кожнага яе ўдзельніка. Адно толькі баявое разгортванне запатрабавала ад іх мноства сіл і сабранасці, амаль такіх жа, як ад прафесійных ратавальнікаў. Почему ты решил пойти в юные спасатели пожарные? Мне как-то они сильные, такие мужественные, всегда помогают людям. Захотелось тоже попробовать. Хотелось как бы на себя почувствовать, как это, потому что смотришь со стороны, кажется, это, возможно, не так, как бы не так тяжело, но это очень тяжело, в общем. Это очень весело и много эмоций. Волнуемся просто сильно. Злёт юных ратавальнікаў пажарных атрымаўся насычаным і поўным яркіх эмоцый. І ў выніку нялёгкай барацьбы перамогу ў ім атрымала каманда з сярэдняй школы нумар 4 горада Шклова. Наперадзе ў яе удзел у занальным этапе, які пройдзе ў гэтую суботу ў горадзе Магілёве. Пажадаем хлопцам і дзяўчатам не спыняцца перад цяжкасцямі, з гонарам ісці да перамогі і, вядома, удачы.